Аўтастрада да неба. Радыёпадарожжа па месцах эўхарыстычных цудаў. Разам з Карла Клаб. Пахвалены Єсус Христос. Вітаю вас усіх, дарагія слухачы Радыё Марыя, у чарговым выпуску перадачы «Аўтастрада да неба». Сёння з вами паговорым пра эўхарыстычны цуд, які адбыўся у горадзе Сіена, італьянскі горад. Адзін з найважнейшых дакументаў з апісаннем гэтага цуда – гэта запіска нейкага Макі ад 1730 года. У дакуменце азначаецца, што 14 жніўня 1730 года злодзеі праніклі ў касцёл святога Францішка ў Сіене і выкралі келіх, у якім знаходзіліся 351 асвячоныя гостыя. Праз 3 дні, 17 жніўня, усе гостыя былі знойдзеныя у пылу ў скрыні для ахвяраванняў касцёла Санта-Марыя ў Правенцана. Пад гучныя радасныя крыкі народа гостыя былі з урачыстай працэсіі вернутыя ў царкву святога Францішка. Праходзілі гады, але госты заставаліся нязменнымі. Іх неаднаразова даследавалі, выкарыстоўваючы ўсе даступныя спосабы. І заключэнне заўсёды было тым жа. Святыя госты застаюцца свежымі, некранутымі і хімічна чыстымі і не нясуць якіх-небудзь прыкмет зменаў. У 1914 годзе папа святы Пій X даручыў правесці даследаванне, у якім удзельнічалі прафесары медыцыны, хіміі і фармацэўтыкі. У тым ліку вядомы учоны таго часу Сіра Грымальдзі. Заключэнне абвяшчала: госты Сіены, асвечаныя ў 1730 годзе, гэта класічны ўзор ідэальна прэснага хлеба, які захаваўся. Госты з'яўляюцца найцікавейшым феноменам, якія абвяргаюць натуральныя законы захаванасці арганічных рэчываў. У шкло пранікла цвіль, але прэсны хлеб праявіў устойлівасць крышталя. Гэта унікальны факт у гісторыі навукі. Дадатковыя даследаванні былі выкананы ў 1922 годзе з нагоды перамяшчэння гостей у крыштальны цыліндр, а таксама ў 1950 і 51 годах. Папа Ян Павел II, наведаўшы Сіену 14 верасня 1980 года, сказаў пра госты: гэта сапраўдная прысутнасць. Святыя госты з'яўляюць сабой няспынны цуд, летам захоўваюцца ў капліцы Пікаламіні, а зімой у капліцы Мартыноці. Грамадзяне Сіены глыбока паважаюць святыя госты. У іх гонар здзяйсняюцца калектыўныя дары ад жыхароў гарадскіх раёнаў, ім прыходзяць пакланіцца дзеці, якія прынялі першую святую камунію. Госты асабліва ўшаноўваюцца варышыстасць корпус доміні, цела і крыві Хрыста. І падчас эўхарыстычнай цырымоніі ў канцы верасня. А ў 17-й дзень кожнага месяца госты выстаўляюцца для пакланення ў памяць аб іх здабыцці 17 жніўня 1730 года. У базыліцы святога Францішка у Сіене ўжо 276 гадоў захоўваюцца 223 здаровыя госты. Для кантрольнай праверкі архібіскуп Тыберыя Боргедзе запечатаў несвячоныя платкі ў бляшаным кантэйнеры на 10 гадоў. Навуковая камісія, якая прысутнічала пры ўскрыцці кантэйнера, выявіла толькі чарвякоў і згнілыя фрагменты. Захаванасць гостай у Сіене супраць усіх фізічных і біялагічных законаў. Вучоны Энрыка Медзі сказаў: гэта прамое ўмяшанне Бога. Гэта цуд, які здзяйсняецца на працягу стагоддзяў, каб пацвердзіць вечную прысутнасць Хрыста ў эўхарыстычным сакраменце. На гэтым мой аповед скончаны. З радасцю будзем чакаць вас у наступных выпусках нашай перадачы «З Богом». Аўтастрада да неба. Радыёпадарожжа па месцах эўхарыстычных цудаў. Разам з Карла Клаб.